Спецыялісты Беларусі і Расіі абмяркоўваюць накірункі паляпшэння заканадаўства ў сферы аховы працы. У грудні распачала работу 14-я канферэнцыя «Удасканаленне падыходаў да забеспячэння аховы працы ў арганізацыях. Вопыт Рэспублікі Беларусь і Расійскай Федэрацыі». Цягам двух дзён спецыялісты дзвюх краін будуць абменьвацца вопытам па пытаннях аховы жыцця і здароўя грамадзян у працэсе працоўнай дзейнасці, а таксама абмяркуюць накірункі далейшага збліжэння і уніфікацыі працоўнага заканадаўства краін. Ірына Юшкевіч працягне. Ахова працы – той накірунак, па якім у межах саюзнай дзяржавы Беларусь і Расія ведуць актыўнае ўзаемадзеянне. Новыя напрамкі трывалага супрацоўніцтва эксперты ў тым ліку абмяркоўваюць падчас профільнай канферэнцыі, якую краіны паперамена прымаюць у сабе 14 год запар. Абмен вопытам і выпрацоўка сумесных рашэнняў адлюстраваліся ў станоўчай для абедзвюх краін тэндэнцыі – паніжэнні ўзроўню вытворчага траўматызму. Агульным дасягненнем спецыялісты называюць і ўдасканаленне працоўнага заканадаўства. З беларускага боку такім прыкладам стаў не так даўно прыняты ў новай рэдакцыі закон аб ахове працы. В этом законе в том числе и нашли свое отражение тот опыт, который и в Российской Федерации уже применяется. Например, мы ввели в нашей новой редакции закона такой элемент, как аккредитацию физических лиц на оказание услуг в области охраны труда. То есть, грубо говоря, организация, которая не имеет возможности организовать сама у себя службу охраны труда, она может заключить договор с другой организацией, которая ей поможет в этом разобраться и окажет эти услуги. У сваю чаргу расійскія калегі актыўна карыстаюцца беларускім вопытам. Да прыкладу, атэстацыя працоўных месцаў, тэхналогія, якая ў нашай краіне даўно адпрацавана, нядаўна знайшла адлюстраванне ў новым расійскім законе аб спецыяльнай ацэнцы ўмоў працы. Для сёлетняй сустрэчы спецыялісты з дзвюх краін распрацавалі і прадставілі на разгляд асноўныя тэзісы і накірункі, па якіх працоўнае заканадаўства будзе ўдасканальвацца і надалей. В целом мы риски видим одинаково. Мы понимаем, что нужно создавать безопасные условия, нужно стимулировать работодателей к созданию таких безопасных условий, что очень важно, нужно, чтобы подключались к этому сами работники. Это важнейший аспект. Вот сейчас Российская Федерация приступает к разработке уже государственной подпрограммы «Безопасный труд», которая будет нацелена на создание таких условий. Як было падкрэслена на канферэнцыі, у рамках саюзнай дзяржавы фарміруецца адзіны рынак працы. Паколькі адрозненняў у працоўным заканадаўстве Расіі і Беларусі няшмат, то праблемы і пытанні, узнятыя ўдзельнікамі сустрэчы, у роўнай ступені тычацца дзвюх краін. Таму канчатковай мэтай беларускія і расійскія эксперты ставяць уніфікацыю працоўнага заканадаўства.